Прывітанне, надышоў час, калі мы сустракаемся, а гэта азначае, што агульныя кампаніі накіроўваемся ў вандроўку па краіне. Заўжды цікава выпраўляцца ў падарожжа ў прадчуванні новых адкрыццяў і знаёмстваў. Так што сёння атрымаем накірунак наперад у мінулае Дятлаўскага раёна. Калина белым цветом цвела через тебя, казаче, меня мама била меня. Сёння мы скіраваліся да заходніх межаў краіны, прыехалі ў мястэчка Новаельня Дятлаўскага раёна. Тут нам абяцаюць паказаць калядкі. Я ж са свайго боку даю абяцанне распавесці вам усё, што змагу даведацца пра мінулае паселішча. А я ўсё стаяла, покуль пеўні пелі, на дзверы воду ліла. Чтобы не репели, на двери воду лила, но пальца ходила, чтобы не почула, чтобы не сварилась, а мать не спала. Да все это чула нами, не сварилась, сама така была. Била мяне мати, розовым рудом. Молодец, ты умница, но давай перепоем эту фразу, потому что эта фраза у тебя не очень хорошо получилась. Наверное, потому что ты еще не распелась хорошо. Ты пой просто спокойненько, постарайся просто рассказывать историю, как будто ты эту историю рассказываешь своим подружкам, хорошо? Хорошо. Мы збіраемся тут у Мінску ў студыі гуказапісу. Нашая мэта ўзгадаць акалічнасці вандроўкі ў мястэчка Новаельня. Будзем глядзець, слухаць і ствараць сучасную аранжыроўку на адну з запісаных песень. Сёння за гэты працэс у адказе аранжыроўшчык Сергей Сухамлін і юная спявачка Лізавета Мея. Лізавета Мея – навучэнка эстраднага аддзялення Жодзінскай дзіцячай школы мастацтваў, пераможца нацыянальных і міжнародных конкурсаў, узнагароджана ганаровай граматай Беларускага саюза кампазітараў. Працуе як сольна ў жанры эстраднай песні, так і ў складзе прафесійнага джазавага калектыву. Приехала коляда с вечера, ды привезла пироги у решате, посадила пироги на столпе, а сама села на куте, а пришли дети за пирог, ды пошла коляда за порог. Ойте дома, что-то хозяева наши. Ойте, зараз мы вось подыдем, у окенца постукаем, поглядим. А где ж наша козочка? Дома. Добрый вечер тому, хто в гэтым дому. Гей, коляда, колядица, а у гэтым дому сам пан гаспадар. Гей, коляда, колядица, за столом сядет, 3 кубки держит. Гей, коляда, колядица. Пра паходжанне назвы Новаельня існуе такая легенда. Паводле яе жыў тут некалі ў шыкоўным маёнтку пан, які верыў у розныя прадказанні. Аднойчы ў тутэйшыя мясціны завітала цыганка. Каб аддзячыць за начлег, прадказала яна пану, што смерць напаткае яго з боку леса. Пан спалохаўся і загадаў высекчы ўсе навакольныя лясы. Праз некалькі гадоў памёр ён ад старасці, а ў маёнтак вярнуўся з горада ягоны сын. Не пазнаў паніч родных мясцін і аддаў загад пасадзіць тут
квітнуць маладыя яліны ды сосны. Праз пэўны час вырас наўкол вялікі хвойны лес. Ад таго і пачалі называць тутэйшыя мясціны новай ельняй, а пазней наваельняй. Добрый вечер тому, кто в гэтым дому. Гей, каляда, калядица, а у гэтым дому сам пан гаспадар. Гей, каляда, калядица. Добрый вечер тому, кто в гэтым дому. А ці вы ж нам рады? Ой, рады, вельми рады. То і вы нам да парады. Дазволіш, гаспадар, каляду заспяваць? Ці так калядзе даці? Заспяваць, конечно, толькі заспяваць. А учора з вячора засвяціла зора, а Божая маці сына нарадзіла. Мы прыйшлі, каб павіншаваць вас з Божым нараджэннем. А учора з вячора, а учора з вячора з нябеснага двора, з нябеснага двора. Зара засвяціла, зара засвяціла, людзей узбудзіла, людзей узбудзіла. Каляду шчадруйце, каляду шчадруйце, падаць не шкадуйце, падаць не шкадуйце. А хто паскупіцца, а хто паскупіцца, не будзе радзіцца, не будзе радзіцца. Мы люди розные, с далекого краю, людцы все сталые, с-под самого раю. Идем вокол свету, аж до пана лета, и к вам пришли, коляду принесли. Приехала коляда увечары, привезла дуда крэшата. Узгодзе жить, коляде угодить. Гей, коляда! Коляда руплива, отмерзне хвост и грива. Что край, то бычай, что сторона, то новина. Коляду сустракать, гостинцы рыхтовать. Гей, коляда! С колядой сдружиться, петь и веселиться. Хто каляду минуе, того Бог не даруе. Гей, коляда! Мы не сами идем, козу с собой ведем. Ой, какая Идем с далекого краю, с-под самого раю. Го-го-го, коза, го-го шерая, поворочвайся, не забывайся, то на ножаньки, то на рожаньки. Го-го-го, коза, го-го шерая, поворочвайся, не забывайся. Стомилась наша козонька с далекой дороги, упала, пропала. Треба дать ее на кожный рожок пирожок, а на хвосток сало шматок. Трэба козе дагаджаць, бо дзе коза ходзіць, там жыта родзіць. А дзе ж пробягае, дык вылягае. Где коза рогами, там жито стогами. а где коза хвостом, там жито кустом. А где коза ногою, там жито копою. Эй, ты, пан хороший, рыхтуй пятаки гроши. Мерочку овса, наверх колбаса, наверх сало, да и того ж мало. Да ты, господынька, не будь такая, як тая барабаниха. Полезь на боязку, да достань колбаску. Положи козе на роженьки, каб коза устала, да поскакала. Ну а мы з вами гэтай праграмай распачалі калядны цыкл. Само слово каляды паходзіць ад лацінскага календы. Так называлі першы дзень кожнага месяца. Ад таго, дарэчы, і пайшоў каляндар. Ну і яшчэ каляды ад даўнішняй назвы сонечнага дыску – кола. Песня, што ўзяла ў апрацоўку Лізавета Мея, натуральна не абрадавая, але не менш годная. Зазірнем у студыю. У дверь
воду лила, кабы не рыпели. Лиза, одну секунду, давай остановимся. Ты меня слышишь? Да. Послушай, мы должны эту спеть песню по-детски. Ты пытаешься петь ее по-взрослому, а ты пой немножко по-детски. Не нужно стараться здесь выпивать все нотки. Мы должны эту песню спеть с точки зрения твоей. Не как взрослый поет, а как поешь ты, как ты представляешь эту ситуацию. Ты понимаешь, о чем я говорю? Да. Поехали. Добрый вечер тому, кто в этом дому. Святый вечер. Каля порогу нам стоять и в хату запросите. Коли ласка, гости дорогие, пожалуйста, в мой дом. Здаўна распавядаюць жыхары Наваельні легенду пра тутэйшыя рэчкі Ятранку ды Маўчатку. Жыла неяк у мястэчку старая ельня жанчына, нарадзіла на 2 дачок, назвала іх Ятрана і Маўчана і памерла. Ятрыну аддалі на выхаванне ў сям'ю купца з Круцілавічаў, а Маўчану ў вясковую сям'ю з Моўчаді. Сям'я Ятрыны была жорсткая, гэткай вырасла і дзяўчына. А Маўчаны славіліся як людзі руплівыя, добразычлівыя, гэткай жа ветлівай стала і Маўчана. Яна пасялілася ў родных мясцінах, дзе яе шанавалі і любілі тутэйшыя жыхары. А Ятрына трапіла ў банду злодзеяў, якую хутка вылавілі ў навакольных лясах і ўчынілі суд. Убачыла Маўчана дзеўчыну, падобную да яе, і зразумела, што гэта сястра яе. Кінулася плачучы, абняла, але запозна адбылося спатканне. Ятрыну пакаралі, і засталася Маўчана ізноўку адна. З таго часу пачалі цекчы 2 рэчкі, якія людзі і назвалі Ятранка і Маўчатка. Вада ў Маўчатцы цёплая, пяшчотная, а ў Ятранцы халодная нават у спёку, а каля Нёмана 2 рэчкі зліваюцца ў адну. Мы люди непростые, с далекого краю, все люди розные, с-под самого раю. Идем до пана года, что носит бороду широкая клопата, сиву да колбату. Мы к лету идем, козу с собой ведем, людям радость и счастье несем. Жив-здоров, господа с господыньками, с дядульками, бабульками. Вам бы век переживать, а нам колядные песни заспевать.
усім свете жабруючи, гей, коляда. Несла коляда дыравые мяшки, ды погубляла лыжки коляда. А вы, девки, знаете, лыжки позбираете. А вы, хлопцы, знаете, девок замуж забираете. Узводя жить, коляде служить. Коляда руплива, отмерзня, хвост и грива. Что край, то бычай, что сторона, то новина. Коляду сустракать, подарунки рыхтовать. Гей, коляда! Мы вашего двора не минаем, за святом вас витаем. А дозвольте запытаться, те широкие у вашей хате стены, каб нам потанцевать, а те добрые господары, каб нас почастовать. Вядомо, что добрые. Конечно, пусть видать, что добрые господары. А пришли мы вас повеншевать с буслом носатым. Медведем калматным. Козою шерою веселою. А ну, козочка, повернися, господарам поклонися. А каб коза устала, треба дать козе кусочек сала. На кожный рожочек повесить пирожочек. Мерку жита, каб коза была сыта. Мерку овса, каб коза пошла. А кто хороший, хай насыпле грош. А мне дайте колбасу, я до дому занесу. А коли хто скуповатый, ты скупиться на дукаты, дык няхай идет гай сосновый подбивать другой козе подковы. Вось! Козе! И сало, и колбасы, и пирожочек на кожный рожочек. Ой, молодец, коза, устала. Ой, дякую. Ну, а зараз здоровы бываете, праз год нас чакайте. С колядою вас, да и с веселою, зимочкою ясною, с долечкою шасною. Приехала коляда с вечера, ты привезла пироги в вешате, поставила пироги на столбе, а сама села на куте, Здаўна нашыя продкі святкавалі каляду з размахам, і было гэта зразумела пасля доўгага посту. Спярша гатавалі куццю постную, ячневую кашу. Туды маглі дадаць цукру ці мёду. І была гэтая каша галоўнай абрадавай стравай. Мы ж пакуль падсілкуемся духоўна. Паглядзім, як працуецца ў студыі гуказапісу Сергею Сухамліну ды Лізавеце Меі. Біла мяне маці, бярозавым прутам, каб я не хадзіла с молодым рекрутом. Спасибо, секундочку, давай остановимся. Вот расскажи мне, пожалуйста, как ты понимаешь эту ситуацию? Девушка ходила с молодым рекрутом. Ну, кто такой рекрут? Это такой парень. Ну, я тебе подскажу, это солдат такой. Ну, что, мало ли девушек ходят с солдатами. За что мама ее-то била? Еще рано. Хорошо, спасибо, Лиз. Ты меня не зацепил,
нас лічылася, што Наваельня ўпершыню узгадваецца як вёска Ельня ў 16 стагоддзі. Аднак згодна з апошнімі дадзенымі ёсць падстава лічыць, што вёска была вядомая яшчэ на пачатку 15-га. У 1451 годзе кароль польскі, вялікі князь літоўскі Казімір Ягелончык падараваў сярод іншых маёнтак з вёскай Ельня канцлеру вялікага княства літоўскага Міхаілу Кізгайлавічу. Пазней уладальнікі гэтых земляў ні аднаго разу мяняліся. Згодна з больш познімі дадзенымі, у 1914 годзе у Наваельні працавала двухкласная школа. Як вы самі разумееце, каляды свята вясёлае, асаблівы святочны настрой стварала бадай і тое, што да пачатку работ у полі, самы цяжкі час для нашых продкаў, было яшчэ далёка. Больш за тое, на каляды нельга было рабіць аніякае працы, ані ткаць, ні прасці, ні рыхтаваць дровы. Можна было толькі весяліцца, каб падтрымаць сілы святла сваім настроем. Мы тут у студыі таксама не сумуем. Глядзім, як пераўвасабляецца даўнішняя песня, дзякуючы супольнай рабоце Сергея Сухамліна і Лізаветы Меі. У дзверы падулі, на пальцах хадзіла, каб маці не чула і каб не сварылась. Ты вот как считаешь, ты хорошо спела? Чуть не очень. Чуть не очень. Что тебе мешает? Какой-то переход на высоту. То есть он труден для тебя, да? Да. Я понял. А скажи, пожалуйста, ты сама какую музыку слушаешь? Я слушаю музыку, рок какой-то такой. Лиза, хорошо, спасибо. Мы большую часть песни записали, но нам осталось вот записать еще немножечко. Давай постарайся вот то, что идет на коду. Вось і завершылася наша віртуальная вандроўка ў Наваельню Дятлаўскага раёна. А тым часам і народная песня набыла зусім іншае гучанне. Так што слухайце павучальную гісторыю пра рэкрута ў выкананні Лізаветы Меі. І вяртайцеся роўна праз тыдзень. Працягнем калядаваць у Мастоўскім раёне. Я вас чакаю.